Калі бачыш, якія выдатныя будынкі людзі ўзводзілі ў даўніну, міжволі думаеш, што яны былі больш разумныя за нас. Архітэктура. Цэлыя краіны гавораць з намі менавіта на гэтай мове, і мы можам яе разумець. Добружская папяровая фабрыка. Сімвал эканамічных перамен рубяжа стагоддзяў. Манументальны гатычны палац, што паўстаў у невялікім беларускім мястэчку і стаў першым узорам гарадскога архітэктурнага кода. Помнік прамысловай і архітэктурнай рэвалюцыі. Лёс невялікага беларускага мястэчка Добруж непарыўна звязаны з лёсам суседняга Гомеля. Дакладней, з гаспадарамі гэтых мясцін, паскевічамі. Менавіта яны ператварылі Добруж з маленькага паселішча ў буйны прамысловы цэнтр расійскай імперыі. Гэта быў час прамысловай рэвалюцыі. Пераважна сельскагаспадарчыя маёнткі ўжо не маглі забяспечваць сваіх уладальнікаў патрэбным узроўнем заробку. Час, калі ў наша беларускае жыццё уваходзіла ўсё ж такі прамысловасць. Стваралі феадалы на іх землях. Ім трэба было зарабляць грошы. Яны разумелі, што прыйшоў іншы час. Ёсць ужо спецыялісты, інжынеры, якія могуць кіраваць прамысловасцю. Гэта не нейкае самапальнае нешта было. Гэта былі спецыялісты з дыпломамі. Былі станкі, былі абсталяванні, былі ўжо тэхналогіі, як вырабляць гэтую паперу. І атрымалася тут гэта ўсё вельмі добра развярнуць. У 1870-х паскевічы ў Добрушы пачынаюць узводзіць вялікую фабрыку па вырабе паперы. Да канца стагоддзя яна стане адной з найбуйнейшых у імперыі і адной з нешматлікіх па-сапраўднаму буйных на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Большасць фабрык, яны у нас былі не вельмі вялікія. Яны ў значнай колькасці сваёй былі з колькасцю рабочых да 50. А колькасць фабрык з рабочымі 500 і больш, іх было толькі 9. І вось сярод гэтых 9 мы можам вызначыць Добружскую папяровую фабрыку. Добруж выдатна падыходзіць для разгортвання тут папяровай вытворчасці. Самае неабходнае для гэтай галіны прамысловасці – вада. І горад на рэчцы ідэальна адпавядаў крытэрыям. Другі важны фактар – сыравіна і шляхі яе дастаўкі. Што яшчэ дае штуршок фабрыцы і развіццю, гэта, канешне, будаўніцтва чыгунак, і мы бачым, што это 70-е, 80-е годы будуюцца дзве чыгункі, гэта Лібава-Роменская і кавалак гомельска-бранскіх палескіх чыгуначных дарог, там іх немало. Вось, і, канешне, гэта дае магчымасць сыравіну дастаўляць на фабрыку, но акрамя таго, гэта і рынак збыта, то бишь прадукцыя вывозілася на рынак збыта расійскай імперыі. Для працы фабрыкі, згодна з новымі павевамі часу, на левым беразе ракі ўзводзяць ужо не драўляныя, а мураваныя збудаванні. Фабрычны комплекс уяўляў сабой замкнёную тэрыторыю значнай плошчы. Забудаваная яна была пераважна адна- і двухпавярховымі будынкамі у пануючым у той перыяд эклектычным стылі. Эклектыка, час эклектыкі, якім можна было архітэктару вдохновіцца нечым з далёкіх часоў, прыцягнуць яго сюды і выкарыстаць для стварэння новых мастацкіх каштоўнасцей. А каштоўнасці якія? А гэта вялікія цэхі, якія перакрываліся фермамі і атрымлівалі абалочку знешнюю з готыкі. Амаль, контрапорцыю не мае. А ўсё астатняе, такое прыгожае і цікавае,
Для адміністрацыйных патрэб узводзяць асобныя будынкі. Аднапавярховыя карпусы як агароджу ставяць па перыметры фабрыкі. Акцэнтам у гэтым рытме аднапавярховых пабудоў становіцца высокая чатырохгранная вежа з вялікімі паўкруглымі ваконнымі праёмамі. Павінен быць створаны нейкі акцэнт высачэнны. Ну, колькі там, 3-4 паверха наверх. Ну, як кожная вежа сканчваецца нейкімі такімі асацыяцыямі з нечым абарончым такім завяршэннем, якое, невядома, ніякай абарончай сэнсі яна не мела. Аднак сваю кампазіцыйную значнасць і прызначанасць яна, вядома, выконвае. Якраз было б дрэнна, калі б яна з'явілася пасяродку. А вось збоку, як такі уздоўж вуліцы ідзем, і ўсё, фініш. Найперш вежа выконвала важную практычную функцыю пажарнага нагляду. Папяровая вытворчасць, зразумела, з'яўляецца адной з самых пажаранебяспечных. Але навошта такі аб'ект рабіць настолькі архітэктурна-мудрагелістым? Паскевіч там, Паскевіч тут, там вежа, якая, ну, любы чалавек, які бачыў яе, памятаў, што гэта звязана з Паскевічамі, з Лондонам, з палацам. І тут таксама Паскевічы, папяровая фабрыка і таксама вежа. Дарэчы, вельмі падобная на тую. Іншы матэрыял, там тынкоўка, тут цэгла такая адкрытая. Аднак 4 грані, паверхі і завяршэнне нават узгадваючае абарончае нешта і там, і тут. Мне здаецца, нейкая такая пераклікавасць, нешта такое ёсць. Знешняе аздабленне фабрыкі мае неагатычныя матывы, што цалкам упісваецца ў тагачасны прамысловы дызайн. Многія фабрыкі канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя імітуюць у сваім афармленні гэты стыль. І тут быў свой практычны складнік. Такі цагляны воблік патрабаваў менш выдаткаў на рамонт і падтрыманне яго знешняга выгляду. Менавіта таму фасады гэта не фарбаваная і не тынкаваная чырвоная цэгла. Але аздабленне, хоць і вельмі стрыманае, ёсць. Фасады расчлянёныя лапаткамі, а пад карнізамі праходзяць паясы сухарыкаў. Найбольш аздобленай у ансамблі будынкаў з'яўляецца прахадная, вокны з ліштвамі і замковымі камянямі, а таксама рэльефны арнамент. Цэгла з белымі элементамі, недзе атынкаваныя, а недзе не тынкавалі, просто фарбавалі белай фарбай. І вось гэты кантраст белага з чырвоным, ён бачны быў і прывабліваў, цікавы. А мне здаецца, было яшчэ некае спаборніцтва. Гэтыя мясціны, Добрыж, Гомельшчына наогул, Ветка побач з яе драўлянай разьбой, дзе плотнікі ў той час стваралі неверагодныя, цікавыя узоры драўлянай разьбы. У них з'явіўся ў гэтыя часы лобзік, такі інструмент, якога раней не было. Лобзік, з дапамогай якога выразалі вельмі цікавыя узоры. І пад дахам, пад карнізам адзін, другі, трэці сюжэт драўлянай разьбы тут. І калі мы тут паглядзім на сцены, таксама ёсць адзін радок дэкору, пафарбаваны белай фарбай на чырвоным фоне. А пад самім карнізам яшчэ адзін радок выкладзены цікава з цэглы, а потым пафарбаваны. За параднай часткай фабрыкі, што выходзіла на вуліцу, размяшчаліся вытворчыя цэхі, таксама мураваныя. Дамінантай сярод іх была адміністрацыйная служба. Нерэгулярнай планіроўкі пабудова з асіметрычнай аб'ёмна-прасторавай кампазіцыяй. Сцены ўмацаваныя лапаткамі, па вуглах зубчатыя вежачкі. Вельмі тыповае для прамысловай архітэктуры таго часу мастацкае вырашэнне. Другая палова 19-го стагоддзя якраз пераход да гэтага індустрыяльнага грамадства. Тых бровараў, спіртзаводаў, якія былі з даўніх часоў у маёнтках, ужо не хапала. Ужо трэба было пераходзіць для нешта іншае. І вось тут, а гэта вядомыя уладальнікі былі, яны імкнуліся паказаць, што той рашучы крок імі зроблены
яны перайшлі да нечага іншага. Гэта ўжо не спецзавод, гэта ўжо не брова. Гэта тая вытворчасць, якая будзе вядома і па еўрапейскіх сталіцах. І таму яна не магла быць прошлой, такой, такой звычайнай, такой выякавай, максімальна такой гаспадарчай. Патрэбны былі формы мастацка яркія. У прамысловай архітэктуры мастацкае аздабленне хоць і важнае, але другаснае. Самае важнае – адпаведнасць тэхналагічнаму працэсу. Для сваёй фабрыкі Паскевіч купляе найлепшае на той момант англійскае абсталяванне. Цікава, што некаторыя яго ўзоры працуюць і зараз. Пракатныя папяровыя машыны патрабуюць вялікіх працяглых цэхаў. Так у беларускую архітэктуру прыходзяць фермы, канструкцыі, што першапачаткова прымяняюцца пры будаўніцтве мастоў, але потым прыходзяць на дапамогу прамысловасці. Гэта час такі, калі у будаўніцтва прыйшлі новыя матэрыялы. Метал стаў не такі дарагі, танней. І яго можна было выкарыстаць, напрыклад, для таго, каб перакрыць нейкую прастору. Раней у асноўным драўляны 10-12 метраў, гэта ўжо было нават так занадта. 15 без унутраных апор ўжо не перакрою. Драўляныя трохвугольныя фермы, 15 гэта апор. А тут трэба было больш. І таму ферма. Ферма – гэта канструкцыя, у якой разлічвалася з дапамогай матэматыкі. Яна дазваляла разлічыць так, каб усе напружванні, якія ўзнікалі ў яе элементах, гасіліся. Ніжэйшая балка сцягвала ўсё і не дазваляла сценам, як бы разыходзіцца. Яна адначасова была невысокая, такая пакатая. Металічныя канструкцыі, бляхі ўжо былі, пакрыць гэта. Крутого сцёка так схіла таксама не трэба было. І для вытворчых цэхаў, а на папяровай фабрыцы павінен быў шырокі, працяглы такі усталяванні стаіць, прастора павінна было быць. Вось фермамі было перакрыць як мага зручна. Фабрыка Паскевічаў вядомая ў гісторыі не толькі як выдатнае прадпрыемства, што мела права размяшчаць на сваёй прадукцыі герб Расійскай імперыі, галоўны знак якасці, але і як адно з самых прагрэсіўных. Новыя тэхналогіі прыходзілі сюды часам раней за ўсю краіну. Так яшчэ напрыканцы 19 стагоддзя тут працуе першая на тэрыторыі Беларусі электрастанцыя. Яму і гэтага мала. Каб мець добрую сувязь з маёнткам у Гомелі, з Паскевічам, ён стварае яшчэ і тэлефонную станцыю, і тэлеграф, гэта таксама першыя на тэрыторыі Беларусі. Але галоўным здабыткам фабрыкі былі сацыяльныя гарантыі працоўным. Паскевіч першым у імперыі уводзіць на сваім прадпрыемстве 8-гадзінны працоўны дзень. Больш за тое, адкрывае для дзяцей рабочых школу, для саміх рабочых лякарню, будуе кватэры. Гэтыя будынкі і да сёння стаяць у горадзе. Усе яны архітэктурна ствараюць з фабрыкай своеасаблівы ансамбль. І вядома, калі гэта разумелася як адзіны ансамбль, то і ўсе гэтыя новыя пабудовы таксама падхоплівалі гэтыя мастацкі накірунак, гэтыя цэглу, гэтыя белыя упрыгожанні белыя. Трошечкую готыку такую, якая так буйна не расквітала, як тут, але ўсё ж таки таксама прысутнічала ва ўсіх пабудовах. І атрымлівалася тогда для Добруша адзін мастацкі накірунак. Мы зараз, архітэктары, калі праектуем нейкі горад, імкнемся стварыць нейкі архітэктурна-мастацкі код горада, зараз так завецца, нейкі вобраз яго. А гэта спроба ў маштабах горада, Добруша, невялікага горада, але хай горада, стварыць гэта тады, 150 гадоў прайшло. Пасля рэвалюцыі фабрыку нацыяналізуюць, але не зачыняюць і не разбураюць. Як папяровы камбінат, а потым ізноў як фабрыка, яна працавала і да, і пасля вайны. Прадукцыя была вядомая на ўвесь Савецкі Саюз. На сшытках пісалі практычна ўсе школьнікі СССР. І да сёння фабрыка – адно з найбуйнейшых прадпрыемстваў горада.